Добрый дзень усіх добрым людзям. Вось трымаю такі акумулятор для розных сістэм відэанаглядання, ахранныя, ахоўныя сістэмы. Але гэта насамрэч акумулятор толькі корпус. Самае цікавае знаходзіцца ў сярэдзіне. Гэта вось сын зрабіў такі акумулятор, каб на матаблоку можна было рухавік з дапамогай стартера запускаць. Гэта ўсе элементы ад таго, ад чаго паляць розныя людзі, такія цыгареткі электронныя. І вось тут у нас іх маецца ажно 120 штук 3P40S. Номінальнае напружанне у нас 12,6 вольта. Номінальны ток у нас будзе 40 ампер, але пры пуску ён можа даць до 200 ампер. Ну і не болей за 5 секунд. Тут ёсць раз'ём XT60, усталяваў сын, каб можна было зараджаць і здымаць адсюль напружанне. І таксама не болей за 100 ампер. І таксама усталяваў тут вольтметр, які нам паказвае, колькі ж тут у нас усяго напружання. Вось 12,3 зараз можна падзарадзіць. Там, калі адкінуць гэтую клему, вось такі ён зрабіў, апрасаваў. З кожнага рада выпусціў. Так, каратну тут яшчэ. І вось тут у нас BMC стаіць, балансіровачная платка. Вось такі цудоўны акумулятор. Дарэчы, па 200 ампер можна і машынку якую-небудзь завесці. Зразумела, што яго нельга выкарыстоўваць у аўтамабілі, таму што там іншая сістэма. Але вось для таго, каб запускаць рухавік матаблока, недзе 12 вольт, каб узяць сабе. Ён лёгкі дастаткова, такі кілаграм пад 5 ён где-то важыць. І маленькі па памерах. Можна хутченька дзесьці зрабіць якую сістэму. А калі паставіць інвертар, то можна і 220 вольт з яго зняць. Таксама можна заражаць розную тэхніку акумулятарную. Усё што заўгодна. Вось так прыклаў чалавек старанне, час, рукі і атрымалі такі пераносны акумулятор. Усім усяго найлепшага.